У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, дякуємо Богу Всемогутному за ласку і милосердність для нас. З нагоди нашого Отця Фабіяна, що він разом з нами, що пробиває. Сьогодні Костел католицький, хотів би на початку відзначає успомін Матці Божої, яку вшановують у образі Гваделупа. Гэта вельмі такі цікавы абраз у Лацінскай Амерыцы, які вельмі шануе калі Матка Божа аб'явілася. Тут штосьці было такое цікавае з'ява, што ў Европе адвярнулася ад каталіцтва падчас пратэстантызму, хіба там па некалькі мільёнаў, чалавек 2 мільёна ці што, а у Амерыцы падчас аб'яўлення Маткі Божай звярнулася на каталіцызм, то есть на веру хрысціянскую 6 или 7 мільёнаў. Неяк так, хтосьці так падчытаў быў, але я не ведаю, чи это правда, это так вельмі даўно быў, можа хто там пісаў так проста. Але гэта вельмі цікавы образ, ён не намаляваны чалавекам. Гэты образ з'явіўся на плашчы, і гэты образ знаходзіцца у алтары у Гваделупе, образ Маці Божай. Там, вельмі цікава, хто хоча пацікавіцца, больш глыбей можа пацікавіцца у інтэрнэце, кажуць, пра абраз Маці Божай з Гваделупы. Але нас у столбцах больш так, напэўна, Фабіян наш цікавіць, і ён знаходзіцца блізка нас і духоўна, і матэрыяльна. І просім яго заступніцтва за нас. Столькі сотняў гадоў ён заступаецца за нашыя столбцы, пагэтаму просім і за нашу парафію просім заступніцтва сёння асаблівым чынам. І той касцёл, які мы адбудоўваем, альбо можам месца там, дзе ён спачываў, адбудоўваем гэтае месца, каб і адтуль далей прадаўжала зыходзіць хвала Божая, як гэта было многія сотні гадоў, на працягу многіх сотень гадоў. Інтэнцыя этой мшы святой молімся за памерлага Антона Ламака, усіх памерлых сям'і Ламака і Анну Вінцэнты Сечка. І пра заступніцтва святога Фабіяна молімся і дзякуем. Слуга Божы Фабіяне, заступнік хворых, прашу цябе дары здараўлення для Івана, цярплівасці для ўсіх, хто ім апякуецца. Ойча Фабіяне, прыхільнік збаўлення людзей, прашу абдары навяртання для маёй сям'і. Дзякуй за ўсе атрыманыя ласкі, Ойча Фабіяне, прашу твае дапамогі, апекі для ўсёй нашай сям'і, супакою сям'і у душы, каб хутчэй і мірным шляхам закончылася вайна ва ўкраіне і супакой настаў у свеце. Просьба о здароўі для дзяцей і ўнукаў, апекі для ўсёй сям'і, падзяка за атрыманыя ласкі. Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога, апекі Маці Божай і заступніцтва Отца Фабіяна для сям'і Садоўскіх. Пра заступніцтва благаслаўлёнага Отца Фабіяна просім прабачэння грахоў і вытрымкі ў хваробе для Івана, ласкі лёгкай, смерці для яго, здароўя для Станіслава. Пра заступніцтва Отца Фабіяна просім у Пана Бога ўсіх ласкаў, якія патрэбныя для хутчэйшага выздараўлення для Станіслава, асабіста Духа Святога для яго і яго лекараў. Складаем падзяку Отцу Фабіяну за ўсе выслуханыя просьбы і за дапамогу. Просім міласэрнага Бога пра заступніцтва слугі Божага Отца Фабіяна за сужэнства дачкі. Просім духоўнага і фізічнага здароўя для сям'і. Я дзякую таксама дзякую Богу за ўсе ласкі і заступніцтва, прашу над усімі працамі, якія вядуцца каля старога касцёла. Дзякую Отцу Фабіяну, што апякуецца намі і заступаецца за нас перад Богом, перад тронам Бога Всемагутнага у кожную хвіліну. І прашу таксама, малю за ўсіх ахвярадаўцаў, за ўсіх людзей, якія прыходзяць дапамагаць нам на месцы, як мы говорим, на раскопках наших, на тым месцы працы. Дзякую Богу за ўсё пра заступніцтва Отца Фабіяна за нашу парафію. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина,
вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Спрадвечны Ойче, Ты, исполняючи обіцяння дадзеным прайцам, обрав Найсвятейшую Панну Марию, кабе настала Маці Збаўцы, дапамажы нам ісці за яе прыкладам, бо Табе спадабалася яе пакора, а яе паслухмянасць паслужыла нам на збаўленне праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Сідайте. Читання книги пророка Ісаї. «Я, Пан Бог твой, який взяв тебе за правицу твою, и каже тебе, не бойся, я допомогу тебе. Не бойся, червяк Якубе, люд Израиля, я допомогу тебе, каже Пан. Откупитель твой, святый Израиля, вось зроблю тебе вострой молотарней, новой, зубчатой. Ты будешь молотить и крышить горы, и погорки учинишь мякиной. Ты будешь веять их, и ветер разнесе их, и вихор их рассеет. И ты узрадуешься у Пану, будешь гонориться святым Израиля. Приниженные и убогие шукают воды, и нема яе. Язык их сохне от смаги. Я, Пан, выслухаю их. Я, Бог Израиля, их не покину. Я открою реки на голых погорках и крыницы сярод раўнінаў. Я пустыню ператвару ў озера и сухую землю у водные крыницы. Кедр посаджу ў пустыне, акацию, мирту и оливку. Змяшчу ў стэпе разом кіпарыс, явар и бук. Каб убачили и ведали, познали и зразумели усе, что рука Пана учинила гэта. Святы Израиля стварыў гэта. Гэта Слово Божие. Пан милосердный и долготерпеливый. Милосердный и долготерпеливый. Буду узвеличивать Тебе, Бог и Валадар мой, и благословлять имя Твое навеки. Пан добрый до усіх, и милосердность Его над усими створениями Ягоными. Пан милосердный и долготерпеливый. Няхай славят Тебе, Пане, усе Твои створения, и усе святые Твои благословляют Тебе. Няхай оповядают про славу Твоего валадарства и могутность Твою обвещают. Пан милосердный и долготерпеливый. Няхай сыны человечие доведаются про Твою могутность и про величь славы Твоего валадарства. Валадарство Твое, валадарство усіх веков, и панование Твое с поколения у поколения. Пан милосердный и долготерпеливый. Крапите небесы з вышиняў. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Крапите небесы з вышиняў, и хмары няхай прольют справедливость, няхай открыется земля и народить збаўцу. Аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час Jesús сказаў народу: «Сапраўды кажу вам, сярод народжаных жанчынамі не было большага за Яна Хрысціцеля, але найменшы ў валадарстве нябесным большы за яго. З часоў Яна Хрысціцеля дагэтуль валадарства нябеснае сілаю здабываецца, і гвалтаўнікі захапляюць яго. Бо ўсе прарокі і закон прарочылі аж да Яна.
І калі вы захочаце паверыць, то ён Ілля, які павінен прыйсці. Хто мае вушы, няхай слухае. Гэта слова Пана. Сядьце на хвіліну. Дарагія браты і сёстры, для нас, як я ўжо ўзгадаў на пачатку гэтай святой імшы, увогуле 12 число вельмі такое цікавае, павінна стацца. Мы ўвялі гэтую пэўную традыцыю, дзякуючы тоже так і падсказкам, што 12 студзеня мы, як ведаем, праз месяц будзем святкаваць, як гаворыцца ў касцёле, дзень нараджэння для неба айца Фабіяна. І кожны дзень мы кожны раз 12 числа кожнага месяца мы стараемся ўспомніць асобу айца Фабіяна. Бо без гэтага немагчыма. Ведаеце, вчора я чытаў, слухаў такое даволі на польскай мове. Было цікавае апавяданне пра святога Андрэя Баболю. І святы Андрэй Баболя, гэта тоже наш зямляк. І што цікавае было, што ён знаходзіўся ў Пінску, у падзямеллях касцёла ў Пінску, амаль што больш як 50 гадоў. Ужо людзі пачалі забывацца, што ён такі самы, што ён быў такі, што як ён замучаны быў, і што ён столькі цярпеў, за што, а ён так асоба нічым не выдзяляўся ў сваім жыцці, не быў там так бліскучым такім, як кажуць, альбо, можем сказать, бліскучай асобай айцец Фабіян. Поэтому, то есть святы Андрэй Баболя. Поэтому так вышло, что аднойчы, калі ён аб'явіўся свайму прыору, настоятелю манастыра ў Пінску, ён аб'явіўся і сказаў, што калі была вялікая патрэба, говорить, дзе вы шукаеце дапамогі, звярніцеся да мяне, звярніцеся да неба, там дапамога, абсалютная дапамога. Ну, так ён і зрабіў, айцец Фабіян, той прыор. Звярнуўся праз заступніцтва да святога Андрэя Баболя, да неба, і святы Андрэй дапамог вельмі цудоўным чынам. А таксама шмат людзей затым, пасля гэтага выпадку, пасля аб'яўлення айца Андрэя Баболі пачало звяртацца да яго. Але сэнс складаўся ў тым, што Пан Бог, то есть бачым, што людзі забыліся, але Бог не забыўся пра свайго вернага. Зразумейце гэта, Бог не забыўся. І Бог аб'явіў яго і даў як прыклад. Таксама, што цікава, калі я чытаў гісторыю айца Фабіяна, тоже таксама было падобнае. Неяк ён памёр, неяк усё ціха, это не раней не было, вось што у газеце пісалі, чи дзе-то і газет тых не было, і дзе-то там запіскі нейкія былі. Дарэчы, айца Андрэя Баболі шукалі вельмі доўга у падзямеллях касцёла. Там было вельмі много пахавана езуітаў, вельмі много за гэтыя гады. Поэтому, з вялікай цяжкасцю, але знайшлі, даже спрычыніліся таксама цуды, каб знайсці было яго труну у касцёле. Это не то, што там стаяць усе, вядома, там яны былі закопаныя, як калісьці ў столбцах у касцёле. Там не было падвалаў, што стаялі ўсе. Просто і там тоже монахі закопаныя ў зямлі былі. Там многія людзі былі закопаныя ў зямлі. То есть ты, якія былі пахаваныя пазней. Нам цяпер трэба многа чаго адкрыць новага для сябе. Але таксама тут, у гэтым выпадку, праз гадоў 50 прайшло, ці што, калі пачало успамінаць, пачалі маліцца праз заступніцтва, бо ён таксама аб'явіўся аднаму брату, калі маліўся, разам з дабрачынцай касцёла стаўпецкага, маліўся навокал касцёла, хадзілі, маліліся на ружанцу і сказалі, што ось ружанцова малітва дапаможа у многіх клопатах, бо тут тоже клопатаў было вельмі много ў гэтым маленькім гарадку,
які быў гарадку, нават пасяленні такім, якія былі столбцы, дзе таксама тут і войны гэтыя, ўсё ж 17 стагоддзя, поэтому касцёл не маглі так доўга кансакраваць, яго зрабілі, збурылі троху, зруйнавалі, зноў рабілі, зноў толькі 50 гадоў і прайшло, як кансакравалі гэты касцёл. Не ўсё так было гладка тут, не хацелі, каб вера каталіцкая тут існавала. І мы бачым, на сённяшні дзень не вельмі хацелі ў гэтым гарадку, каб вера існавала. Заставілі і праваслаўную церкву, і сінагога асталася цэлая, але касцёл збурылі, взялі. Вось што самае дзіўнае, самае смешнае, кажуць, у кавычках, ва ўсей гэтай сітуацыі. Поэтому бачым таксама вобраз айца Фабіяна появляецца уже, калі людзі пачынаюць забываць, і у гэтым мы бачым інтэрвенцыю Бога. Бог сам захацеў, каб вобраз вось гэтага заступніка, гэта не мучанік быў, гэта чалавек, які спавядаў веру, вызнаваў веру сваім жыццём, сваёю малітваю, сваім адданым жыццём, адданымі казаннямі, культам да Маткі Божай Ружанцовай. І видим, Матка Божа не забылася пра свайго вернага сына, не забылася, і бачым, дае натхненне, хоць з цяжкасцю гэты працэс ідзе, і што развіваўся праз столькі сотняў гадоў, людзі маліліся, ішлі, і троху пачаў развівацца перад вайною. Цяпер як бы тоже мы памагае, не то што памагаем, але мы сведчым пра яго заступніцтва над намі. Але тоже так, знаете, то так, то не, то, знаете, эта ситуация, часами здаецца, што як хто спецыяльна стаіць і мяшае, вось каб чалавек бачыў, што ёсць заступнікі на нашай зямлі, каб чалавек усведамляў, што святыя тут былі, святыя тут знаходзіліся, і былі апосталы, якія прынеслі не толькі веру, але навучылі нас маліцца, пазнаваць, паказвалі нам шлях да збаўлення, пра што мы заўсёды спяваем і просім айца Фабіяна. Поэтому нехай сённяшні дзень будзе для нас такім натхненнем, натхненнем малітвы, натхненнем адданасці нашай веры ў Езуса Хрыста у святым каталіцкім касцёле. Амен. Да Бога, які праз заслугі Езуса Христа захаваў Найсвяцейшую Панну Марыю ад усялякага граху, узнесём нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён наследаваў беззаганную маці і у пакорным служэнні Богу і бліжнім. Цябе просім. Молімся за святога айца, каб, дзякуючы заступніцтву Марыі, ён абвяшчаў свету Езуса Христа. Цябе просім. Молімся за ўсіх людзей, каб яны жылі ў сапраўдным спакоі і еднасці. Цябе просім. Молімся за цяжарных жанчын, каб яны радаваліся асаблівай апецы беззаганнай Панны Маці Збаўцы. Цябе просім. Молімся таксама і просім за памерлых Антона Ламака і ўсіх памерлых сям'і Ламака, Антона і Вінцэнта Гасечка. Нехай Христос Пан адобрыць іх радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Пра заступніцтва айца Фабіяна, заступніцтва Маці Найсвяцейшай з Гваделупы, якую мы сёння адзначаем. Просім выслухаць і дзякуем за дапамогу, і просім міласэрна Бога пра просім Бога за сужэнства дачкі, просім духоўнага і фізічнага здароўя для яе сям'і. Цябе просім. Здароўе для Станіслава, праз заступніцтва айца Фабіяна, просім у Пана Бога ўсіх ласкаў, якія патрэбныя для хутчэйшага выздараўлення для Станіслава асабіста, Духа Святого для яго і яго лекараў. Цябе просім. Молімся пра заступніцтва айца Фабіяна і Найсвяцейшай Панны, просім прабачэння грахоў, вытрымкі ў хваробе для Івана, ласкі лёгкай смерці для яго. Цябе просім.
Божьего благословения, дару Духа Святого, опеки Мати Божией, и заступництва Отца Фабияна для семьи Садовских. Тебе просим. Просьба о здоровье детей и внуков, опеки для всей семьи, подяка за отриманые ласки. Тебе просим. Дякуем за все отриманые ласки для Отца Фабияна. Прошу Твоей, Отче Фабияне, прошу Твоей допомоги и опеки для всей нашей семьи, супокою семьи и у души, каб хутчэй, и так само, каб хутчэй мирным шляхом закончилась война в Украине, и супокой настал у свете. Тебе просим. Слуга Божий Фабияне, заступник хворых, прошу Тебе в дары оздоровления для Ивана и терпливости для всех, кто им опекуется. Отче Фабияне, прихильник збавления людей, прошу обдары навертания для моей семьи. Тебе просим. І прашу так само за всіх наших ахвярадаўцаў, за всіх людей, які дапамагаюць пры раскопкі, за всю нашу парафію, за хворых усіх, малюся пра заступніцтва Отца Фабияна і Маці Найсвятейшай з Гваделупы. Тебе просим. Боже, які праз заслугі Твайго Сына дарыў Марыю прывілеі беззаганнага зачацця, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб праз яе заступніцтва мы сталі удзельнікамі вечнага жыцця, праз Христа Пана нашага. Амин. Сідайте, будь ласка. Молитесь, братья и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Прими, Пане, гэтыя дары, перамяні свае эмоцыі сакрамент збаўлення, у якім, прыходзячы на змену, усім прынашэннем старога запавету складаецца ў ахвяру сапраўднае ягнё Твой Сын Езус Христус, цудоўным чынам народжаным з безаганнай Панны, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. У гору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі, Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю, Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята ў яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе, поўных удзячнасці ў малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму
чистую ахвяру. Таму покорно молим Цябе, Пане, освяти моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсці, чакаючы ад другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх хрещених по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто в ласці Твоей дійшов з этого світу, милостиво прийми володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашого, праз якого даруєш світ усялякими добротами. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутную єдності Духа Святого, вся пошана і хвала праз усе веки вечные. Амин. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать: «Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды будет с вами.
Перадайце ближнему знак супокою, супокой с тобою и с духом твоим. Это поєднання цела і крові Пана нашого Ісуса Христа. Нехай допоможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Баранку Божий. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Вы до кому не будете подходить по двоих, не клянешься, я не знаю, как они тут прикляпили, не опираться, как не чапается по кальбаляску. Я говорю, они не варты. Молимся. Пане наш Боже, нехай сакрамент, який ми прийняли, умацує нас в Твоей милосердной любові, каб ми з вірою, ушановуючи Маті Твоего Сина, были збавлены про Його утілавлення, які живі і владарить на віки вічные. Амен. Святий Архангеле Михайле,
Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Побеяние наш чудо.